Вітаю, гэта Тимофей і 69-й выпуск подкаста праз космас з аглядам навін двух насычаных тыдняў. У гэтым выпуску вядома ж пра місію Polaris Dawn, апошні выпуск, у якім будуць навіны пра Starliner, пра затрымку запуску Starship і пра першую металічную дэталь, якую надрукавалі ў космасе. Астранаўты прыватнага карабля SpaceX Polaris Dawn прывадніліся ў Мексіканскім заліве каля ўзбярэжжа Фларыды раніцай 15 верасня, завяршыўшы гістарычную місію з выхадам у адкрыты космас. Polaris Dawn, наша місія завершана. Дзякую ўсім за вялікую дапамогу ў арганізацыі гэтай місіі, сказаў камандзір місіі Джаред Айзекман пасля таго, як экіпаж прывадніўся ў акіяне. Місія Polaris Dawn фінансавалася і кіравалася мільярдэрам-прадпрымальнікам у сферы тэхналогій Джаредам Айзекманам. Ён зрабіў тое ж самае для місіі SpaceX Inspiration 4 у верасні 2021 года. Гэта была першая ў гісторыі цалкам прыватная пілатуемая місія на калязямную арбіту. Але чаканне яго другога палёту не павінна было быць такім доўгім. Першапачатковы запуск Polaris Dawn быў запланаваны на 2022 год, але яго неаднаразова пераносілі з-за навізны і складанасці місіі. Большая частка гэтай складанасці круцілася вакол выхаду ў адкрыты космас. Напрыклад, SpaceX трэба было распрацаваць і пратэставаць свой уласны скафандр для выхаду ў адкрыты космас, а таксама мадыфікаваць капсулу Crew Dragon для гэтага выпадку. Такія мадыфікацыі ўключалі усталёўку новай канструкцыі люка пад назвай Skywalker, якая ўключае поручні і апоры для ног. Polaris Dawn нарэшце адарваўся ад зямлі ў мінулы аўторак 10 верасня, адправіўшы Айзекмана і 3 членаў экіпажа на калязямную арбіту на ракеце Falcon 9. Гэтымі спадарожнікамі былі Скотт Кіт-Поціт, былы падпалкоўнік ВПС ЗША, які служыў пілотам, і спецыялісты місіі Сара Джиліс і Ганна Мэнан. Абедзве з'яўляюцца інжынерамі SpaceX. І місія хутка ўвайшла ў гісторыю. У першы дзень палёту Polaris Dawn у космасе Dragon дасягнуў максімальнай вышыні 1400 кіламетраў, вышэй, чым любы пілатуемы касмічны карабель на калязямной арбіце. Каманда місіі таксама знаходзілася далей ад нашай планеты, чым любы астранаўт з моманту заканчэння праграмы Apollo ў 1972 годзе. Усе астранаўты Apollo былі мужчынамі, таму Джиліс і Мэнан цяпер з'яўляюцца самымі далёкападарожнічаючымі жанчынамі ў гісторыі. Ніхто іншы з жанчын не аддаляўся так далёка ад сваёй роднай планеты. Затым Dragon знізіў сваю арбіту прыкладна да 730 кіламетраў, каб падрыхтавацца да выхаду ў адкрыты космас. Былі і іншыя прыгатаванні. Напрыклад, 4 члены экіпажа правялі двухдзённую пераддыхальную кампанію на арбіце, ачысціўшы сваю кроў ад азоту, каб яны не атрымалі дэкампрэсійную хваробу падчас выхаду ў адкрыты космас. Дэкампрэсійная хвароба найбольш вядомая сярод аквалангістаў. Яна ўзнікае, калі азот, які раней быў раствораны ў крыві, выходзіць бурбалкамі з-за хуткага падзення ціску. Усім 4 астранаўтам трэба было падрыхтавацца такім чынам, таму што ўсе 4 будуць знаходзіцца ў космасе. У капсуле няма шлюза, таму калі люк адкрыецца, уся капсула адчуе наступствы космасу. Галоўны момант наступіў 12 верасня, калі Айзекман высунуў галаву з адкрытага люка і падняўся на Skywalker'е, каб паглядзець на зямлю не праз ілюмінатар. SpaceX, дома ў нас шмат працы, але адсюль свет здаецца ідэальным, сказаў ён, знаходзячыся ў пустаце. Айзекман заставаўся звонку амаль 8 хвілін, а потым вярнуўся ў Dragon. За ім з люка выйшла Джиліс, выхад у адкрыты космас якой доўжыўся 7 хвілін і 15 секунд. Ніхто з іх не плаваў свабодна ў космасе. Кожны заставаўся на сувязі з капсулай. 2 другія члены экіпажа Мэнан і Поціт заставаліся ўнутры капсулы. Па словах каманды Polaris Dawn, выхад у адкрыты космас афіцыйна пачаўся ў 6 гадзін 12 хвілін раніцы па ўсходнім часе, калі члены экіпажа пачалі нагнетаць ціск у скафандры. І скончыўся ў 7 гадзін 58 хвілін, калі ціск у капсуле быў цалкам адноўлены.
Люк Драгана быў адкрыты на працягу 26 хвілін і 40 секунд. Але не ўсё прайшло гладка з люкам. Замест аўтаматычнага адкрыцця камандзе прыйшлося скарыстацца механічнай опцыяй. Галоўнай мэтай выхаду адкрыты космас было выпрабаванне скафандраў SpaceX, якія кампанія спадзяецца выкарыстоўваць у многіх іншых місіях на калязямную арбіту і за яе межамі. Хаця выхад у адкрыты космас быў галоўнай падзеяй, члены экіпажа Polaris Dawn выканалі мноства іншых задач на працягу 5 дзён на арбіце. Напрыклад, у ходзе місіі было праведзена 36 навуковых эксперыментаў для 31 установы. Вялікая частка арбітальнай працы пайдзе на карысць праграме даследаванняў чалавека NASA, якая імкнецца пазнаць больш пра тое, як касмічныя палёты ўплываюць на цела і розум, і як можна змякчыць такія ўздзеянні. Інфармацыя, атрыманая з Polaris Dawn, забяспечыць крытычна важныя звесткі, якія дапамогуць NASA спланаваць больш глыбокія касмічныя падарожжы на Месяц і Марс. Polaris Dawn прыляцеў праз радыацыйны пояс Ван Алена. Паясы Ван Алена складаюцца з двух асноўных зон – унутранага пояса і знешняга пояса. Гэтыя паясы ўяўляюць сабой істотныя праблемы для касмічных падарожжаў. Высокаэнергетычныя часціцы, захопленыя ў іх, могуць пашкодзіць электроніку касмічнага карабля і ўяўляць небяспеку для здароўя астранаўтаў. Унутраны пояс размешчаны прыкладна на вышыні ад 1000 до 6000 кіламетраў над паверхняй Зямлі, у асноўным складаецца з энергічных пратонаў. Знешні пояс, які распрасціраецца прыкладна ад 13 000 до 60 000 кіламетраў над зямлёй, у асноўным складаецца з электронаў. Траекторыя Polaris Dawn пролягала праз унутраны пояс Ван Алена, падвяргаючы экіпаж больш высокаму ўзроўню радыяцыі, чым звычайна назіраецца на нізкай калязямной арбіце. Каб знізіць рызыкі, канструктары выкарыстоўваюць розныя метады экранавання і старанна плануюць траекторыі місій, каб мінімізаваць час, праведзены ў самых інтэнсіўных рэгіёнах паясоў. Акрамя таго, уздзеянне на астранаўтаў старанна кантралюецца, каб гарантаваць, што яно застаецца ў бяспечных межах. Але ўсё ж такі, нягледзячы на цяжкасці, перасячэнне паясоў Ван Алена мае вырашальнае значэнне для будучага даследавання далёкага космасу. Місія Polaris Dawn прадставіць каштоўныя дадзеныя аб уплыве гэтага радыацыйнага асяроддзя як на людзей, так і на сістэмы касмічных апаратаў. Polaris Dawn таксама пратэставала магчымасці лазернай сувязі Starlink, выкарыстоўваючы спадарожнікі для перадачы фатаграфій і іншых пакетаў дадзеных. Астранаўты таксама правялі культурную і фінансавую працу. Напрыклад, Мэнан правяла арбітальнае чытанне дзіцячай кнігі, суаўтарам якой яна з'яўляецца. Прыбыткі ад продажу кнігі пойдуць у дзіцячую лекарню. А Джиліс выканала песню з зорных войнаў на скрыпцы на борце капсулы. Яе выступленне было сінхранізавана з выступленнем аркестраў па ўсім свеце для музычнага кліпа, які зняла каманда Polaris Dawn. Polaris Dawn была першай з 3 запланаваных місій у праграме Polaris. Паводле вэб-сайту кампаніі, Polaris імкнецца прадэманстраваць важныя эксплуатацыйныя магчымасці, якія паслужаць будаўнічымі блокамі па далейшаму даследаванню чалавекам Месяца, Марса і іншых планет. Пакуль мы мала што ведаем пра наступныя 2 палёты. Але кампанія абвясціла, што 3-ці палёт Polaris стане першай пілатуемай місіяй велізарнай ракеты Starship ад кампаніі SpaceX. Але гэта першая місія была па-сапраўднаму захапляльнай. А зараз да іншых навін. Модуль Boeing Starliner пакутаў ад праблем, нягледзячы на тое, што здавалася, ён быў світанкам новага камерцыйнага касмічнага гіганта. Модуль аддзяліўся ад міжнароднай касмічнай станцыі 7 верасня, але без экіпажу. Нагадаю, што Буч Вілмар і Суні Вільямс адправіліся на МКС у чэрвені гэтага года з місіяй, якая павінна была доўжыцца ўсяго 1 тыдзень. Але яны ўсё яшчэ на МКС. Іх капсула вярнулася з дыстанцыйным кіраваннем, а яны засталіся на арбіце да лютага. Я думаю, што 2 астранаўта, якія захраснулі на МКС, хоць NASA і Boeing спрабуюць абмежаваць выкарыстанне тэрміна «захраслі» або «затрымаліся», пагодзяцца, што даследаванне космасу непрадказальна. Чалавецтва толькі-толькі пачало вывучэнне экстрэмальных умоў за межамі атмасферы Зямлі.
Касмічныя караблі, такія як Boeing Starliner, павінны абараняць экіпаж ад агрэсіўнага асяроддзя, такога як высокія ўзроўні радыяцыі і мікраметэарыты, калі казаць толькі пра некалькіх з іх. Нават пры экстрэмальным узроўні планавання, які патрабуецца для касмічных місій, часам нешта ідзе не так. Модуль Starliner быў распрацаваны Boeing як адзін з новага пакалення касмічных караблёў, прызначаных для дастаўкі астранаўтаў на МКС. Ён быў распрацаваны ў рамках праграмы NASA Commercial Crew Program як шматразовы модуль. Модуль абсталяваны сэнсарным экранам кіравання і наборам інструментаў, якія дазваляе кіраваць ім уручную ці аўтаматычна. Кантракт Boeing з NASA быў заключаны ў верасні 2014 года, і пасля некалькіх няўдалых выпрабаванняў нарэшце сёлета 5 чэрвеня Boeing адправіў свой першы экіпаж на МКС. Меркавалася, што яны застануцца на борце на працягу тыдня. Але, як паказвае гісторыя, усё пайшло не зусім згодна з планам. Яшчэ да таго, як яны пакінулі карабель, у рухальнай сістэме было выяўлена ўцечка гелія. Падчас палёту былі знойдзены яшчэ 4 ўцечкі, і некалькі рухавікоў працавалі некарэктна. NASA і Boeing некалькі раз адкладалі вяртанне Williams і Wilmar. Зараз здаецца верагодным, што іх вяртанне адбудзецца не раней за люты наступнага года. Замест гэтага яны паляцяць на борце капсулы SpaceX Dragon. Рашэнне вярнуць модуль Starliner на зямлю аўтаномна было прынята з прычын бяспекі. Зараз, калі ён вярнуўся на зямлю, каманды інжынераў пачнуць працу па высвятленні чыннікаў, якія перашкодзілі працы рухальнай сістэмы. Starliner прызямліўся 7 верасня ў касмічным порце White Sand у Нью-Мексіка, што было апісана як пасадка па падручніку, і ўсё прайшло добра. На жаль, Williams і Wilmar назіралі за гэтым з борта МКС. Starship – самая вялікая і магутная ракета з калі-небудзь пабудаваных, якая здзейсніла 4-й палёт у чэрвені. І з тых часоў SpaceX рыхтуецца да палёту нумар 5. Але гэтая выпрабавальная місія, верагодна, адбудзецца яшчэ як мінімум праз 1,5 месяцы, паводле Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі ЗША. SpaceX павінна выканаць усе патрабаванні бяспекі, аховы навакольнага асяроддзя і іншыя патрабаванні ліцэнзавання да атрымання дазволу на запуск. Канчатковае рашэнне аб выдачы ліцэнзіі на Starship Flight 5 чакаецца не раней канца лістапада, заявілі прадстаўнікі Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі 11 верасня. І FAA патлумачыла, як яны прыйшлі да такога графіка. Справа ў тым, што дзеючая ліцэнзія SpaceX, якая дазваляла запуск Starship Flight 4, таксама дапускае некалькі палётаў з той жа канфігурацыі транспартнага сродку і профілем місіі. SpaceX вырашыла змяніць абодва варыянты для свайго прапанаванага запуску Starship Flight 5, што выклікала больш паглыблены разгляд. Акрамя таго, у сярэдзіне жніўня SpaceX прадставіла новую інфармацыю, падрабязна апісваючую, як уздзеянне 5-га палёту паўплывае на навакольнае асяроддзе і ахопіць большую тэрыторыю, чым разглядалася раней, што і патрабуе ад Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі кансультацыі з іншымі агенцтвамі. SpaceX незадаволена такім развіццём падзей. Кампанія напісала, што FAA раней заяўляла, што праверка ліцэнзіі хутчэй за ўсё будзе завершана да сярэдзіны верасня. Ракета Starship, якая будзе выконваць 5-й палёт, была гатова да палёту з тэхнічнага пункту гледжання ўжо на пачатку жніўня, а затрымка з ліцэнзіяй была заснавана не на новай праблеме бяспекі, а на аналізе навакольнага асяроддзя. На жаль, на афармленне ўрадавых дакументаў для запуску ракеты сыходзіць больш часу, чым на праектаванне і стварэнне фактычнага абсталявання. 4 выпрабавальныя палёты Starship адбыліся летась у красавіку і лістападзе, а таксама сёлета ў сакавіку і чэрвені. Starship паказваў сябе лепш у кожнай наступнай місіі. Напрыклад, ён выдатна справіўся з палётам пад нумарам 4. Карабель дасягнуў арбітальнай хуткасці, як і планавалася, і абодве ступені Starship і Super Heavy перажылі сваё падарожжа сквозь атмасферу зямлі, прывадніўшыся ў акіяне, як і планавалася. Але палёт 5 будзе мець новы паварот. Super Heavy паспрабуе прызямліцца на стартавую пляцоўку на Starbase, пускавым і вытворчым цэнтры SpaceX Starship у паўднёвым Тэхасе. Гэтая стратэгія стане базавай на будучыню, што дазволіць хутчэй праводзіць агляд, рамонт і паўторны палёт Starship.
3D-друк у космасе звязаны з цяжкасцямі, паколькі многія метады грунтуюцца на гравітацыі для пазіцыянавання матэрыялаў падчас працэсу друку. Гэта звязана з тым, што пры стварэнні металічных канструкцый расплаўлены метал часта выкарыстоўваецца як частка ніткі або друкаванага асяроддзя. У космасе яго паводзіны могуць быць непрадказальнымі, што можа прывесці да атрымання неякасных аб'ектаў, паколькі нітка можа перамяшчацца або быць размешчана няправільна з-за адсутнасці гравітацыйных сіл. Таму навукоўцам прыйшлося адаптавацца да працы ў гэтых складаных умовах. Металічны 3D-прынтер Гека выкарыстоўвае дрот з нержавеючай сталі, расплаўлены магутным лазерам, які дасягае 1200 градусаў па Цельсію для стварэння расплаўленай металічнай ніткі, якая наносіцца пласт за пластом для стварэння формы. Дзякуючы выпрабаванням, якія праводзіліся на працягу некалькіх месяцаў, каманда нарэшце змагла прыстасаваць прынтер да умоў мікрагравітацыі і вырабіць першую металічную дэталь у космасе. Каманда плануе надрукаваць яшчэ 2 аб'екты. Затым усе 3 аб'екты будуць дастаўлены на зямлю для аналіза якасці і будучага планавання. У космасе, па меры таго, як будуць стварацца працяглыя місіі на месяц і, магчыма, на Марс, астранаўтам спатрэбяцца сродкі для самастойнага рамонту ці стварэння прылад або дэталей для машын ці канструкцый, якія было б складана перавозіць на борце касмічнага карабля. Па меры развіцця тэхналогій, аднойчы яны, магчыма, дазволяць друкаваць новыя тканіны ці органы, што пашырыць магчымасці для доўгатэрміновага даследавання космасу. Хаця да таго, як гэта стане здзейсняльным, пройдуць яшчэ дзесяцігоддзі. 3D-прынтэры ў космасе не з'яўляюцца нечым новым, паколькі мікрагравітацыя прапануе навукоўцам цікавае асяроддзе для правядзення эксперыментаў, распрацоўкі больш дасканалых матэрыялаў для 3D-друку або стварэння структур, якія цяжка вырабіць на зямлі. Аднак, што важна ў нядаўным эксперыменце, дык гэта тое, што гэта першы выпадак, калі 3D-прынтер паспяхова вырабіў металічную дэталь. Гэтая магчымасць уяўляе сабой важны крок, паколькі да гэтага моманту металічныя кампаненты для касмічных місій даводзілася вырабляць на зямлі. Гэтая магчымасць уяўляе сабой важны крок, паколькі да гэтага моманту металічныя кампаненты для касмічных місій даводзілася вырабляць на зямлі і дастаўляць на арбіту, а гэта дарагая і складаная частка любой місіі. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Цяпер пагаворым аб самых цікавых падзеях наступных 2 тыдняў. Поўня ў гэтым месяцы адбудзецца 18 верасня. Бліжэйшае да восеньскае раўнадзенства поўня традыцыйна называецца ураджайным месяцам. Сёлета восеньскае раўнадзенства ў паўночным паўшар'і прыпадае на 22 верасня. Таму поўня 18 верасня атрымала гэтую назву. У гэтым годзе ураджайны месяц таксама з'яўляецца суперпоўняй. Слова суперпоўня азначае, што гэтая поўня адбываецца блізка да перыгею і выглядае для назіральнікаў буйнейшай і ярчэйшай. Падчас поўні 18 верасня адбудзецца частковае сонечнае зацьменне. Месяц будзе ўсяго на 3,5% пакрыт ценем зямлі. Таму створыцца ўражанне, быццам ад месяца хтосьці адкусіў малюсенькі кавалачак. Частковае месячнае зацьменне будзе відаць з Еўропы, большай часткі Азіі, Афрыкі, Паўночнай і Паўднёвай Амерыкі, а таксама з Арктыкі і Антарктыкі. У сацыяльных сетках я дадаў спасылку на вэб-сайт, дзе можна дэталёва паглядзець, як будзе выглядаць частковае месячнае зацьменне ў любым рэгіёне. Вяртаючыся да восеньскага раўнадзенства. Восеньскае раўнадзенства, як і вясновае раўнадзенства, гэта момант, калі ні адно з паўшар'яў зямлі не нахілена ў бок сонца. У паўночным паўшар'і восеньскае раўнадзенства настане 22 верасня ў 14 гадзін 44 хвіліны па беларускім часе. У астраноміі восеньскае раўнадзенства азначае змену пор года, канец лета і пачатак восені. Па ўсім свеце існуе мноства традыцый і свят, звязаных з гэтым днём. Як я казаў раней, у годзе бывае 2 раўнадзенства – вясновае і восеньскае. Пасля восеньскага раўнадзенства адпаведнае паўшар'е, паўночнае ў верасні, паўднёвае ў сакавіку, адхіляецца ад сонца. У выніку працягласць светлавога дня памяншаецца. Сонца ўзыходзіць пазней і заходзіць раней. Паўшар'е будзе працягваць адхіляцца, пакуль не дасягне самай выдаленай ад сонца кропкі ў момант зімовага сонцастаяння.
На 25 верасня запланаваны запуск місіі SpaceX Crew 9. Гэта 9-я аператыўная ратацыйная місія экіпажа карабля Crew Dragon да міжнароднай касмічнай станцыі. У склад экіпажа ўваходзіць камандзір Нік Хьюдж і касманаўт Роскосмасу спецыяліст па палёце Александр Гарбуноў. Першапачаткова планавалася, што місія будзе ўключаць дастаўку на МКС 4 членаў экіпажа. Аднак з-за тэхнічных праблем са Старлайнерам было прынята рашэнне запусціць Crew 9 з 2 адкрытымі месцамі для вяртання астранаўтаў Боінг на зямлю. Гэта будзе першая пілатуемая місія, якая будзе запущена з касмадрома 40 на мысе Канаверал і першая, якая завершыцца прывадненнем у Ціхім акіяне. Дзякую, што даслухалі да канца. А калі не хочаце прапусціць самыя цікавыя падзеі з астраноміі або падзеі, звязаныя з запускамі місіі, то ў мяне для вас добрая навіна. Усяго за кубак кавы ў месяц вы можете атрымаць доступ да онлайн-календара з самымі захапляльнымі падзеямі, якія я абнаўляю некалькі разоў на тыдзень. Спасылка на Patreon і Buy Me Coffee у апісанні падкаста. Таксама буду удзячны за падтрымку падкаста падабайкамі, каментарамі і калі вы падзеліцеся падкастам са сваімі сябрамі. Асобная падзяка групе маіх патронаў, якія атрымліваюць новыя выпускі раней за астатніх. Не хапае толькі вас. Долучайцеся ў нашу касмічную каманду. Дзякуй, пачуемся праз 2 тыдні.